Зразумела, што вось гэты ўсебеларускі народны сход, які ствараўся першапачаткова хутчэй за ўсё для транзіту ўлады Лукашэнкі, потым адбылося так, што гэты усебеларускі народны сход патрэбна было для нейкай і іншай рэчы выкарыстоўваць. І вось пра яго забылі амаль на паўгады, а зараз дасталі. І вось Лукашенко спрабуе дадаць вагі гэтаму органу. І вось галоўнае пытанне, для чаго? Вось для чаго надаць гэтаму прэзідыуму нейкую палітычную вагу? І я выкажу такую канспіралагічную версію. Як мы любім, давайте. Заўсёды люблю, да, таксама канспіралогію. Вось калі ўсе казалі, што Сергей Чала вельмі моцна памыляецца, што Лукашенко спрабуе правесці транзіт улады да крутога, я думаю, рацыянальнае зерне ў яго меркаваннях было. І вельмі моцная. І вось я думаю, вся гэтая сітуацыя... Чакайце, давайте ўсё ж таки паступова. Чаму? Вот якія у вас на карысць версіі Сергея ўсё ж таки ёсць аргументы? Просто, гэта добрая версія, она просто была не да часу. Вось што я думаю, што на гэтыя выбары Лукашенко не спрабаваў праводзіць транзіт, а вось пра яго ён вельмі часта задумваецца. Калі мы паглядзім гэтую нараду, то мы пабачым, што вельмі шмат часу Лукашенко абмяркоўваў ідэю, як зрабіць так, каб у новага прэзідэнта не было вертыкалі і такой улады, як у самога Лукашэнкі. І ён вельмі шмат казаў пра нейкія калектыўныя органы. Вось нават ён так кажа, кіраўнік старшыня райвыканкама гэта прэзідэнт, але гэта не прэзідэнт. Гэта такі калектыўны прэзідэнт, выканкам павінен рашаць, але ўсё ж такі прэзідэнт павінен мець уладу. То бок ён сам запутаўся ў той сістэме, як кажуць, нагарадзіў, набудаваў, запутаўся ў той сістэме, і 5 хвілін там ці некалькі хвілін на гэтай нарадзе выступаў менавіта Круты. Пра дакумент звязаны з павышэннем статуса старшынёў райвыканкаму. І вось гэта сведчыць пра тое, што чаму менавіта Крутому сказалі дакладаць па гэтаму пытанню. Не прэм'ер-міністру, нікаму іншаму, а менавіта Крутому. І вось гэтае пытанне надзялення ўлады старшыні райвыканкамаў, то бок хутчэй за ўсё прадугледжваецца, што калі і будзе адбывацца нейкі транзіт праз вось гэты УНС, то на карысць такога чалавека, як Круты. Таму што яго шмат піараць зараз пад гэтага час марафона адзінства. Можа, ўсё прасцей, ўсё ж такі Круты на сёння гэта кіраўнік адміністрацыі. Старшыні выканкамаў гэта вертыкаль. Умоўна кажучы, вот как бы кіраўнік вертыкалі. Кіраўнік вертыкалі Лукашенко. Пад Лукашенко. Это ніжэй узроўня Лукашэнкі, нейкія там даклады. З аднаго пункту гледжання так, што даклады, там абмеркаванні, але ўсё ж такі гэта выглядае такім чынам, што у дадатак гэтай версіі, што акрамя выступлення Крутога, ён ездзіць, выступае з палітычнымі месаджамі на марафоне адзінства. Вось гэта марафон адзінства, гэта піар-акцыя. Лукашенко туды не ездзіць, он ездзіць па дажынках, просто выступае, а вось гэтым марафонам адзінства выступае вельмі шмат Круты. То бок адбываецца ў нейкай ступені піар гэтага чалавека. Піар чалавека, які прыехаў у Пінск, напрыклад, і кажа, па-першае, я з Пінску, і там усе там хлопаюць у далоні, вось падабаецца. То бок ён спрабуе спадабацца аўдыторыі, спадабацца людзям, і гэта вось ідзе две такія паралельныя кампаніі. Моцны піар Лукашэнкі як такога вождя, які заклаў курс дзяржавы, і паралельны піар вось такога Крутога. А чаму Круты? Вось ведаеце, вось гэты страшны сон паўтора Казахстана, калі нейкі чалавек стаў прэзідэнтам і выкарыстоўваць гэтую вертыкаль, каб знесці свайго папярэдніка, я думаю, ён турбуе вельмі Лукашэнку, таму ён абмяркоўваў гэтую падзею, што прэзідэнт павінен быць, але не такі моцны. І вось Круты падыходзіць на гэтую пасаду. Калі б, напрыклад, гэта быў не Круты, а умоўна кажучы, Качанова ці Рыжанкоў, не першы яму галаву адкруціць, калі была б такая магчымасць. А вось такі Круты гэта больш такая фігура, якая не будзе спрабаваць адгрызці, як кажуць, яму галаву пры першай магчымасці, але я б узгадаў, з Хрушчова Сталін таксама не лічыў моцнай фігурай. Вось... Але вы сказали про тое, что троху заўчаснае выказыванне ці там версія, то что зглазіў, як кажуць Чалы? Не, я думаю, что справа ў тым, что каб праводзіць транзіт улады, трэба, каб той чалавек, які праводзіць гэты транзіт улады, ён быў
меў легітымнасць для правядзення вось гэтага транзіту ўлады. І Лукашенко не хацеў слабой пазіцыі яго праводзіць, ён хоча умацаваць сваю легітымнасць праз вось так званыя выбары, і казаць, ну вось все, наш курс падтрымлівае 90% людзей, і тады ўжо лагічна праводзіць, умоўна кажучы, вось гэты транзіт ладу. То бок яго не прагнулі, а ён сам вырашыў, вось ён такі мудры палітык. Вось я думаю, што для яго гэта было б вельмі важна, ну і ту травму 20-го года залічыць, што ну яны людзі памыліліся, насамрэч яны мяне любяць. І вось у гэты час праводзіць транзіт, конечно, ему было невыгодна. А вось калі ён умацуе пазіцыі, магчыма, ён скажа, ну цяпер можна, але ведаеце, ось як яно, можа ён думае пра транзіт, але калі умацуецца зараз, будзе лічыць, што ў него ўсё окей, будзе думаць, ну навошта тады і праводзіць транзіт. Але вось гэтае абмеркаванне, мыслі, што прэзідэнта павінна быць моц, прэзідэнт павінен мець вертыкаль, а не такую моцную, як зараз, каб ён не бадаўся з усебеларускім народным сходам. Гэта вельмі такі, ну, вельмі мае значэнне вось гэтае выказванне. Я вось так думаю, навошта яму праводзіць усебеларускі народны сход пасля ўжо так званых выбараў. Весь там некалькі месяцаў таму яны казалі, што усебеларускі народны сход будзе яшчэ да выбараў. І вось што я падумаў. Я думаю, што у лютым, 24 лютага яны яго правядуць, як планаваліся правесці так званыя выбары. Яны памянялі іх месцамі. І вось я тут думаю, чаму пасля? То бок нейкае рашэнне, які адзінаасобна не можа прыняць прэзідэнт, але можа прыняць усебеларускі народны сход. І гэтае рашэнне, яно можа быць звязана вось з тымі кампетэнцыямі, якія прапісаны ў усебеларускім народным сходзе. І адной з такіх кампетэнцый гэта накіраванне беларускіх вайскоўцаў для ўдзелу у вайсковых аперацыях у рамках калектыўнай бяспекі. Калі ты не хочаш адзінаасобна прыняць нейкае непапулярнае рашэнне, які можна выкарыстаць інструмент? Размазаць адказнасць. І вось я думаю, што магчыма Лукашенко хоча ці то прыняць нейкае непапулярнае рашэнне і размазаць адказнасць на усебеларускі народны сход і прэзідыум, ці то аб'ясніць, чаму ён такое рашэнне не змог адзін прыняць як прэзідэнт. Таму што усебеларускі народны сход па-іншаму прагаласаваў, прыняў іншае рашэнне, а я не магу іх, народ так сказаў. Вось у меня есть такая таксама версія, што і таму прыйшлося даставаць гэты усебеларускі народны сход і гэты прэзідыум і паказваць яго палітычную вагу.